Перапрафіліраваны корпус абласнога радзільнага дома разлічаны на гінекалагічных пацыентак Брэста і раёна. Пры пэўных клінічных паказаннях сюды могуць быць накіраваныя жыхаркі іншых раёнаў вобласці. Корпус забяспечаны ўсімі неабходнымі санітарна-гігіенічнымі сродкамі, а таксама абсталяваны і на выпадак экстранных сітуацый. Ёсць у наяўнасці кропкі вываду кіслароду. Размежаваны і плыні персаналу і пацыентаў інфекцыйнага корпуса з іншымі аддзяленнямі радзільнага дома. Работа в родильном доме организована таким образом, чтобы пациенты с инфекцией и без инфекции не встречались в одном коридоре, скажем так. Гинекологический корпус родильного дома отдельно выделен под инфекционное отделение. Там располагается гинекология, отделение новорожденных и родильное послеродовое отделение. Клопат пра матулю і будучага дзіцяцю пачынаецца з першых тыдняў цяжарнасці. У жаночай кансультацыі Брэсцкай гарадской паліклінікі нумар 1 на сённяшні дзень пад наглядам знаходзіцца каля 500 цяжарных жанчын. З улікам нестабільнай эпідэміялагічнай сітуацыі тут таксама намагаюцца знайсці залатую сярэдзіну. Напрыклад, неабходныя скрынінгі для маніторынгу за станам здароўя маці і будучага малыша праводзяцца. А вось школу будучых матуль зараз можна наведаць толькі онлайн. Увогуле, каб забяспечыць патрэбы цяжарных у медыцынскім наглядзе і зрабіць іх знаходжанне ў кансультацыі бяспечным, то зрабілі некалькі крокаў. Найперш размежавалі плыні пацыентаў кансультацыі і лабараторыі забора крыві. Па-другое, ва ўстанове дзейнічае санітарна-гігіенічны кантроль, які патрабуе ад пацыентак выканання нескладаных правіл. Па-трэцяе, мінімізавалі прысутнасць пацыентак ва ўстанове з захаваннем кантролю за здароўем іх і будучых малышоў. Многие вопросы решаются через регистратуру, есть телефон мобильный и стационарный телефон. Либо все оговаривается на приеме вместе с лечащим врачом, что делать в данной ситуации. То есть если у пациентки есть признаки респираторной инфекции, ей необходимо не идти в консультацию, а вызвать врача на дом. Если это тяжелые проявления инфекции, ей необходимо вызвать скорую медицинскую помощь. Медыкі нагадваюць, што акрамя каранавірусу для цяжарных жанчын любая інфекцыя можа выклікаць пагрозу для яе здароўя і развіцця дзіцяці. Таму акрамя клопату ўрачоў варта зрабіць акцэнт і на асабістую адказнасць. Берегите себя. Берегите себя и старайтесь, чтобы не было возможности заражения. Выходите из дома только в крайние случаи, по крайней необходимости. Не надо массовых сборов, гулянок, отмечания праздников, лишних общений. Кстати, это я говорю беременным даже без коронавируса. И особенно послеродовым женщинам. Берегите себя, чтобы не было лишней инфекции. Ёсць яшчэ адна добрая парада, як для цяжарных, так і для тых жанчын, якія толькі што сталі маці. Незважаючы на няпросты эпідэміялагічны час і неабходнасць дадатковых мер бяспекі захоўваць душэўную раўнавагу. Бо, як вядома, ад настрою маці шмат у чым залежыць і самаадчуванне малыша. Вераніка Якавец, Александр Сівецкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».